Біткоін, блокчейн і крыптавалюты. Тлумачым на пальцах. Біткоін – гэта крыптавалюта, самая папулярная ў свеце, але не адзіная. Ёсць яшчэ Ethereum, Bitcoin Cash, Ripple, Litecoin і нават беларускі талер. Яны не маюць купюраў ці манетаў, як рэальныя, не кантралююцца цэнтральнымі банкамі краінаў і існуюць толькі ў сеціве. Што такое блокчейн? Крыптавалюты працуюць на падставе тэхналогіі блокчейн, інавацыйны патэнцыял якой ужо параўналі з вынаходжаннем інтэрнэту. Блокчейн – гэта база дадзеных, якая складаецца з блокаў транзакцый і адначасова захоўваецца на кампутарах па ўсім свеце, злучаных праз інтэрнэт. Калі вы перавялі крыптавалюту ад аднаго ўладальніка іншаму, сведчанне такой адпраўкі немагчыма змяніць або падрабіць, бо яна пацвярджаецца сотнямі тысяч камп'ютараў па ўсім свеце. Звесткі пра аперацыі перадаюцца ланцужком шыфраваных кавалкаў – блокамі. Пры гэтым кожны блок змяшчае інфармацыю пра папярэдні. Інфармацыя пра аперацыю даступная для прагляду любому карыстальніку ў любы час. У адрозненні ад класічных грашовых пераводаў, якія займаюць некалькі дзён, а пасярэднікі банкі бяруць істотныя камісіі, блокчейн робіць магчымым правядзенне транзакцый за лічаныя хвіліны, а ейны кошт у дзесяткі разоў таннейшы, чым калі рабіць тое самае праз банк. Патэнцыял выкарыстання блокчейну не абмежаваны. Ад рэестраў уласнікаў нерухомасці да арганізацыі выбараў. Уявіце, што кожны голас за ці супраць можна пасля праверыць і немагчыма змяніць. Поўная гарантыя ад фальсіфікацыяў. Хто прадукуе біткоіны? Эмісію крыптавалютаў забяспечваюць самі карыстальнікі з дапамогай праграмаў для вылічэння матэматычных алгарытмаў на сваіх кампутарах. Яны апрацоўваюць перавод біткоінаў, за што самі атрымліваюць плату ў адзінках віртуальнай валюты. Гэты працэс завецца майнінгам, здабычай крыптавалюты праз забеспячэнне яе існавання. Калі перастане працаваць адзін з кампутараў сістэмы, або нават калі ад сістэмы адключыцца цэлы кантынент, яна працягне працаваць, не страціўшы звестак пра ранейшыя і бягучыя пераводы грошай. Забіць крыптавалюту могуць толькі яе здабывальнікі, калі перастануць даваць ёй вылічальныя магутнасці ў дастатковым аб'ёме. Курс біткоіна вызначаецца толькі тым, колькі самі людзі гатовы аддаць рэальных грошай за адзінку крыптавалюты. Пытанняў да крыптавалютаў шмат. Біткоін існуе з 2009-го, але доўгі час мала хто ўспрымаў яго ўсур'ёз. Першы скачок кошту гэтай крыптавалюты здарыўся ў 2013 годзе. Спачатку біткоін дасягнуў узроўню $100, а пасля і 1000, а потым ён перажыў шмат узлётаў і падзенняў і спарадзіў каля 700 альтэрнатыўных крыптавалютаў. Цягам 2017 году кошт лічбавай валюты вырас больш як у 20 разоў, і біткоін можна было прадаць за $17 000. Але ніхто не можа гарантаваць, што праз год ён не абясцэніцца ў 10 разоў. Некаторыя скептыкі лічаць, што гэта класычная спекулятыўная бурбалка, не звязаная з рэальнай дзейнасцю на фінансавым рынку або з эканомікай. Спецыялісты таксама крытыкуюць закладзены ў біткоін прынцып ананімнасці як тупіковы для прымянення ў свеце бізнесу, дзе давер партнера – гэта перадусім. Акрамя таго, вядомыя выпадкі, калі крыптавалюту выкарыстоўвалі, каб гандляваць зброяй ці наркотыкамі, ухіляцца ад сплаты падаткаў. Але які прававы статус крыптавалютаў? Ён няпэўны. Большасць краінаў не прызнае біткоіны ў якасці валюты, але не забараняе карыстацца імі. Дзе-нідзе, напрыклад, у Японіі крыптавалютай ўжо можна расплаціцца не толькі ў віртуальных, але і ў рэальных крамах. У 2017 годзе на менскім рынку нерухомасці з'явілася першая кватэра, куплю якой можна аплаціць біткоінамі. А беларускі мастак прадаў першую карціну за біткоіны.